Першы удар, і вось ужо пінскі майстар-каваль Алексей Наздрын трымае ў руках новую латунную манетку з выявай самага буйнога касцёла Рэчы Паспалітай у канцы 18 стагоддзя. Перажыўшы цэлыя стагоддзі і сусветныя войны, касцёл святога Станіслава зруйнавалі ў мірны час 66 гадоў таму у час рэканструкцыі галоўнай гарадской плошчы. Аб назаўсёды страчанай архітэктурнай, культурнай і рэлігіёзнай спадчыне дагэтуль нагадвалі толькі рэдкія здымкі. Сённяшняга дня аб пінскім храме, у якім за час існавання паспелі памаліцца і уніяты, і католікі, і праваслаўныя, будуць нагадваць яшчэ і монетки, отчеканенные пинским рамесником. В этом году я решил напомнить пинчанам не только о той культурном наследии, которое осталось в нашем городе, но и том, которое утрачилось. Вот. И костел Святого Станислава, который был на современной площади Ленина, это самый крупнейший барочный костел Восточной Европы, и хотелось отдать должное такому уникальному памятнику архитектуры, который не дошел до наших дней. По ініцыятыве аўтара першая манета з храмам была адразу перададзена ў фонд мясцовага краязнаўчага музея беларускага Палесся. Гэта надзвычай сімвалічна па некалькіх прычынах. Па-першае, музей знаходзіцца ў будынку былога і езуіцкага калегіума. Разам з храмам яны састаўлялі адну архітэктурную групу. Ну і па-другое, сёлета Пінск нясе званне «Культурная столица Беларусі», чым не нагода для гонару. Дальнейшая судьба этой монеты такова, что ее сдадут фонды нашего музея, она там будет храниться. Очень примечательно, что эта монета попадет в фонды нашего музея в такой юбилейный год для музея. В этом году музей отмечает 95-летний юбилей с даты основания. Свои першие талеры на шчасце, медныя і латунныя манеткі з выявамі гербоў Пінска і Вялікага княства Літоўскага пінскі каваль пачаў ствараць 3 гады таму. Летась ён прэзентаваў чарговы узор сваёй рамесніцкай справы – манету з выявай Пінчука. Монета, которые я изготавливал раньше, они были большего диаметра. Эта монета, которая появилась сейчас, она имеет размер 25 миллиметров. Это никакой не коммерческий проект, а вообще основная цель побольше, чтобы побольше людей благодаря вот такому небольшому сувениру узнали о том культурном наследии, которое было утрачено в Пинске. Сувенірную манету майстар вырабляе сам, але па жаданні адчаканіць на латуннай нарыхтоўцы выяву храма кожны можа і ўласнымі рукамі. Тацяна Будгусаім, Людмила Салзина, Александр Дьяченко, телерадиокомпания «Брест».